Далучыліся да яе правядзення і ў абласным цэнтры. Шосты год запар удзел у акцыі бярэ абласная арганізацыя «Беларускі саюз жанчын» пры ўдзеле працоўных калектываў. Матэрыяльная падтрымка аказваецца шматдзетным і малазабяспечаным сем'ям. С каждым годом количество детей увеличивается, и акция, которая проходит сегодня, она не единичная. Такие уже акции прошли в нашем городе традиционно. И традиционно еще тех детей, которые инвалиды, непосредственно мы посещаем на дому и вручаем уже подарки непосредственно им дома. Ранцы, канцылярскія тавары, школьная форма. Усё гэта было ўручана 11 першакласнікам. Арганізатары адзначаюць, што кожны год выбіраюць новых дзяцей, хто больш за ўсё мае патрэбу ў сацыяльнай падтрымцы. Таксама да пачатку навучальнага года першасныя арганізацыі наведаюць на даму дзяцей з абмежаванымі магчымасцямі. И для того, чтобы были охвачены как можно больше семей. Мы находим через социальную службу, через территориальные центры или находим через управление по труду и социальной защите Брестского горосполкома. Алёна Шчэрба, шматдзетная маці, расказвае, што ў дабрачыннай акцыі ўдзельнічае кожны раз. У яе сям'і васьмёра дзяцей, чацвёра з іх школьнікі, якіх сабраць да новага навучальнага года не так і проста. У мінулыя гады дапамаглі канцылярскімі таварамі і формай. У гэты раз дадаўся яшчэ адзін важны атрыбут. Сейчас дочка у нас идет в первый класс, тоже как бы нас пригласили, потому что, насколько я знаю, что там будет «Соберем портфель в школу», то есть нам должны вручить портфель. Вот. И, конечно, к счастью, не было границ, потому что ребенок ждал этого дня, и хотелось очень прийти. Мне хочется учиться, я хочу получить портфель, в котором много разных принадлежностей. Собирать очень сложно, и канцелярские принадлежности в том числе стоят очень дорого, не говоря уже о школьной форме. Вот. Мы пришли вот покупать школьную форму ребенку, ну и вот еще получили подарок. Наступная акцыя «Калядная сустрэча» чакаецца зімой. Яна будзе праведзена сумесна з праваслаўнай царквой. Юлія Сілюк, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».